Прывітанне, сёння будзе выпуск пра генеалогію. Мы доўга хацелі зрабіць генеалагічны тэст і нарэшце даведацца, хто мы такія. Беларусы ці не беларусы. Мы купілі на MyHeritage тэст за $29 па нейкай зніжкі. Купілі два тэсты, і ў іх трэба будзе плюнуць. І гэта нам пакажа, якой мы нацыянальнасці. З таго, што я ведаю, мае ўсе родзічы з Беларусі, са Жлобінскага раёна. Одна прозвище по маці Щедрик, и она прям такое, типа белорусская, Щедрик, мне подается, что это белорусская. А по батьку у меня прозвище Бераснёў, но это какое-то российское прозвище, потому что Берасневых вельмі много ў России. Я заўсёды хацеў зрабіць гэты тэст і даведацца, якія там ёсць, у мяне нацыянальнасці. Якой нацыянальнасці ты себе адчуваеш? Потым параўнаем з тым, што атрымаецца, што пакажа нам тэст. Я адчуваю сябе беларускай. Вось я ведаю, што па таце родзічы ўсе прозвішча Дубіна, яны ўсе са Слуцкага раёну. А па маці я Гапанович, і гэта туды пад Лань, Салігорскі раён, Палесе, туды пад Лунінец, рака Лань, Морач, вось адтуль. Вось пабачым. Заказалі мы гэты тэст, і нам прыйшла вось такая коробка. Я уже не утрымаўся, яе распакаваў. Яна прыйшла вельмі хутка, за некалькі дзён. І там унутры, трымай, будзеш распаковваць. Унутры мы бачым два пакеты. Один пакет я таксама ўскрыў, я не утрымаўся, прабачце. Вось. Такія прыгожыя коробачкі. MyHeritage DNA Testing Kit. Зараз будзе распаковачка. І там вось такая інструкцыя ёсць. Зараз будзем чытаць, даведаемся як. І ёсць нейкія такія прабіркі. О боже. Глядзіце, в якія трэба будзе неяк плюнуць. А потым адправіць гэта ўсё, і праз нейкі час прыйдуць вынікі, і мы даведаемся, хто мы. Карацей, зараз ставім паузу, будзем чытаць інструкцыю, каб зрабіць усё правільна. Карацей, аказваецца, пляваць нікуды не трэба. Па інструкцыі спачатку трэба гэтыя пакеты, которые прыйшоў, зарэгістраваць на сайце. Потым важна паўгадзіны нічога не есці, не піць, каб у роце не было нічога там пастаронняга. Вось, а потым там такая ёсць ватная палачка, і ёй трэба за шчыкой калупаць 60 секунд. Пасля гэтую палачку засунуць спецыяльную прабірачку, запакаваць, і ў выніку гэта ўсё змясціць у такі канверт з нямецкім адресам зваротным. Вось у нас ёсць такія два канверты, і трэба іх адправіць у Германію на даследаванне. Вот зараз еду на пошту, буду адпраўляць, і потым будзем чакаць вынікі. Праз некалькі тыдняў прыйшлі вынікі ДНК-тэстаў майго і Волінага. І зараз я вам пакажу, што атрымалася, якога мы паходжання па версіі нашых ДНК. Карацей, глядзіце, гэта моя этнічная прыналежнасць, значыць, атрымалася, што на 48,6% я прыбалт, на 35% я усходнееўрапеец, яшчэ нечакана на 16,3% я балканец. І тут на сайце MyHeritage можна з гэтым трошкі паглядзець, што даюць гэтыя вынікі. Спачатку пра супадзенне. Яно паказвае, што блізкіх родзічаў не знойдзена. Гэта тыя людзі, которые здалі таксама тэсты ДНК, зарэгістраваліся на MyHeritage, і там пацягнуты іх вынікі. Дык вось такіх няма, зато у мяне знайшоўся адзін чалавек в пашыранай сям'і. І самае цікавае, што на MyHeritage можна спісацца з людзьмі, хто загрузіў гэтыя ДНК-тэсты, і калі яны табе адкажуць, то можна з імі паперапісвацца і высветліць, што гэта за людзі, там, якое ў нас радство. І вось мы спісаліся, гэта нейкі мужчына зрабіў ДНК-тэст свайго бацькі, наколькі я зразумеў. Вось, і з гэтым тэстам мы вельмі супалі. І у яго родзічы са Светлагорскага раёна, і ў мяне родзічы са Светлагорскага раёна, проста па розныя бокі ракі Беразіны. І вось, калі капацца в архівах і там будаваць какую-то родаслоўную, то высветліцца, што дзе-то яны хутчэй за ўсё сапраўды пересекаюцца. Просто хто-то переехаў, або тыя на той бок ракі, або гэтыя на той бок ракі. Вось, паколькі ў мяне гэта сямейнае дрэва не такое вялікае, Таму не знайшлося прямога пересечення, хто ж канкрэтна у нас агульны родзіч, но ён не такі далёкі. Ну і далей паказваецца, там у мяне 7500
далёкіх родзічаў. І вось па краінах тут з Амерыкі шмат, з Германіі, Фінляндіі, Великабрытаніі. Я там глядзеў па гэтых людзях, сапраўды гэта калі там глядзець прозвішчы ці нейкія там іх фамільныя дрэвы, то гэта людзі, которые калісьці эмігравалі ў гэтыя краіны. Но паколькі я не ведаю сваіх родзічаў вельмі далёка, то наўрад ці мы знойдзем з імі прям канкрэтнага родзіча, который у нас перасекаецца. Ну, але прыемна ведаць, што 7,5 тысяч чалавек далёкіх родзічаў недзе на свеце жывуць. Больш падрабязна можна паглядзець пра этнічную прыналежнасць, і тут паказваюцца прям арэалы такога, адкуль гэта ўсё. Ну, ясна, што гэта ўсё прыблізна, таму што, напрыклад, Прыбалт, гэта яны лічаць Літва, Латвія, Беларусь і Эстонія. Вось такі арэал. А ўсходнееўрапеец гэта Беларусь, Расія, Украіна. Вот великий, там трошки Польшу захоплівае, там трошки Румынію, там Венгрію, вот это типа усходнеевропейцы. Ну і балканцы, это вот там зусім тут унізе, на поўдні. Адкуль взяліся балканцы, я наогул не ведаю, але цікава. Ну вот, атрымліваецца, што все мои продкі жылі недзе вось тут, вот ва ўсходняй Европе. Ну, якраз, в принципе, все кругі перасекаюцца на Гомельской вобласці, адкуль ёсць мои продкі. Ну і яшчэ тут есть вкладка «Супадзенне ДНК». Ну і тут можна паглядзець, вот з кім супадаюць ДНК і напісаць гэтым людзям, ну, какие-то там чвартаюрадны брат, там пяціюрадны, ну, карце, вельмі далёкія, но калі вы добра ведаеце сваё радавое дрэва, то, магчыма, вы знойдзеце перасячэнне. Ну, как мінімум, гэтым людзям можна напісаць і з імі пакамунікаваць. Ну, яшчэ тут ёсць розныя цікавыя такія штукі, ну, это больш ужо для забаўкі, напэўна, там, хто ты, там, паляўнічы ці фермер, там, ну, давайте вот націснем, паглядзім, што, напрыклад, вот я, там, на 51% гэта еўрапейскі паляўнічы, там, да, вось, а трошкі фермер на 30%. Ну, не ведаю, наколькі гэта ўсё даставерна, але можна палазіць. А зараз пакажу вынікі воленага тэста ДНК. Яна мне, калі што, дазволіла паказваць. Переключаемся на волю. Ідзем зноў у агляд. І вось, яна на 45% прыбалтка, на 38% усходняй еўрапейка, і яшчэ 16% іншыя этнічныя групы. В прынцыпе, как у мяне, асноўныя вось гэты две падобныя. Вось, а тут вот трошки адрозніваецца, і зараз я вам пакажу. Вось, глядзіце, у яе знайшло, што ёсць габрэйскія карані з заходняй Европы на 1,2%, яшчэ на 1% з цэнтральнай Европы. Таму у яе ДНК-тэст паказаў трошкі габрэйскіх каранёў. У мяне такога не было. Ну і тут цікава, што далей можна, калі рабіць ДНК-тэсты там па маці ці па бацьку воленых, там будзе бачна, адкуль гэтыя карані габрэйскія ідуць. Вось яшчэ вернемся сюды в агляд. Вот у яе в блізкіх родзічаў у волі таксама нікога не знайшло. В пашыранай сям'і, там, дзе ў мяне быў адзін чалавек, таксама нікога не знайшлося. А в далёкіх родзічах у яе аж на 10 000 чалавек. І гэта таксама шмат людзей з Амерыкі, з Германіі, з Фінляндыі, з розных краін. І гэтых всіх людзей можна паглядзець і напісаць. Ну, гэта прикольна. Вот эта функцыя мне падабаецца. Калі вы хочаце сабе вялікую сям'ю, то, калі ласка, рабіце ДНК і знаходзьце сабе 10 000 родзічаў. Наогул, я заўсёды хацеў сабе мець такое вялікае радаслоўнае дрэва, ведаць там сваіх родзічаў, там, да не ведаю якога калена, але ніколі не было часу гэтым заняцца. І не скажу, што вольнага часу шмат цяпер, але вось тэст ДНК гэта нейкі такі крок наперад, каб, па-першае, запомніць сваё радаслоўнае дрэва, каб у цябе былі супадзенні розныя, ну а па-другое, паглядзець, там, з якога рэгіёну ты паходзіш. Ну што, Воля, ты задаволена вынікамі генетычнага тэста, які да нас прыйшоў? Я задаволеная, таму што ў мяне не было ніякіх чаканняў ад гэтага генетычнага тэсту. Я была папросту рада, што мы яго з табой зрабілі, таму што калі мы жылі ў Беларусі, мне падавалася гэта немагчымым, складаным, а тут гэта проста было. І я задаволена, што мы яго зрабілі.
Вялікіх нечаканасцяў у сваім генетычным тэсце я не пабачыла. Адзінае, што аказалася, што ва мне ёсць 2% габрэйскай крыві. І гэта здзівіла і мяне, і ўсіх маіх, ну, і маму, і тату. Мы не ведаем. І там яшчэ неяк так цікава, што вось гэтая габрэйская кроў, яна бывае двух відаў, і прысутнічае і адна габрэйская папуляцыя, не ведаю, як гэта правільна сказаць, і другая, і мы не ведаем гэтых далёкіх нашых родзічаў. І таксама вялікі адсотак балканскай крыві таксама, вось, а далей усё па класіцы. Гэта усходнееўрапейская кроў без нечаканасцяў. Вось так, тыповы беларус. А я трошкі, как это может быть, здзіўлена расчараваны. Я чакаў, што ў мяне там будзе якая-нибудь англійская кроў, напрыклад, ці там якая-нибудь кітайская. Ну, для цікавасці. Кітайская. Ну, раптам што-нибудь такое вылезла. Вось, ну, атрымалася ўсё па класіцы, нават габрэйскай крыві няма. Вось, але балканская, конечно, здзівіла. Я такой, трэба з'ездзіць на Балканы, адчуць вайбік. Раптам гэта маё. В цэлым я лічу, што за 20, там, сколько, 9 баксаў, гэта добрая такая забаўка. Шкада, конечно, што не даюць разбівку па краінах, ну, типа там, ты там рускі, беларус, там этот, а па рэгіёнах. Ну, напэўна, па краінах і немагчыма гэта зрабіць. Вось, таму в цэлым я рэкамендую зрабіць такі тэсцік, калі вам хочацца, ну, штосьці пра сябе больш даведацца. Адзіная важная рэч, калі вы купляеце тэст, то вам даецца платная падпіска на MyHeritage на 1 месяц. А тэст прыходзіць трошкі пазней. Вот нам прыйшоў пазней, чым гэты месяц. І важна не забыць гэту падпіску або працягнуць, там можна там паклікаць, яны бесплатна яшчэ прапануюць на месяц, або адмяніць, таму што з вашай карты тады спішыцца яшчэ 200 евро за гадавую падпіску. Ну, калі вам не шкада 200 евро, то не праблема, а калі вось так, то будьце пільны. Калі у вас былі какие-то цікавыя вынікі з тэстаў ДНК, або вы маеце какой-то досвед в пабудаванні радасловнага дрэва і пошуку інфармацыі, то напішыце ў каментарах, ці можа дзе-нибудь мне ў прыват. Мне будзе цікава пра гэта з вами пагаварыць. Ну і, конечно, ставьте лайк гэтаму відэа, подписывайтесь на канал. Да новых сустрэч. Пакуль.